йшов для мінських ВНУ, куди йшли студенти. Перші люди, яких я побачив, це натовп. Вони усі титуніли і обмірковували фемінізм третій хвилі. Стало незручно. Реда підписант, вітайся. Кажи добре слово. Скільки на мові кажеш? Коли скончив свою зраду? Некалькі місяців спробую розмовляти на білоруській мові, і я ще вивчаю польську, тому можу говорити не вельми приємно для некоторих з вас. Що запитаєш у Микити, коли зустрінеш його? У нашому випадку ні Путін, ні Лукашенко. З ним лучше не зустрічатися. Більше советів. Більше советів. Дякую. Так, мене кличуть Оріл, я же Данила Ковалевський, і я з'являюся дабером на проєкті Анібел. Ось. У мене було питання на конт Відьмара. Тому що мене криху зашлихали. Коли Говорун збирав гроші на Мола-Мола, или де вони там збирали? Ні, я не... 7 тисяч вони збирали на... Так, я не шмат збирали. 7 тисяч вони збирали. Мені казали, а чому ви у Вужа на пательні не репостите ось то, що вони збирають? Ви що, не ожидаєте отримати там, типа, Відьмара? Чому ви не просовуєте? Я відказував, що коли заходиш на їх сторонку, у них там написано, дайте 7 тисяч, и одна минутка оглушится. И все. Просто ничто я не робити будуть, ніхто буде робити. І я кажу, от, типа, глядите, Анібел, гроші не збирають, тільки донатами, типа, не примушують. І роблять. Чому Говорун так не робить? Коротей, мало тексту. А зараз ти кажеш, що Анібел так само збирався робити Відьмара, розповіді цю історію. Так, справа якраз у тим, що у нас була підготовлена уже команда, вже був готовий трейлер і увогуле збиралися починати робити. І тут виявилося, що Говорун так само збирається робити озвучку Відьмара. І вони домовилися непосередньо з Netflix. І я думаю, ось гроші, які вони збирали, були зв'язані... З Netflix? Так, мне падаецца, гэта менавіта было звязана з тым, што афіцыйная ліцэнзію набыць. Хаця, увогуле, гэта ідэя, складана ў рэалізацыі, таму што трэба было непасрэдна, каб людзі, якія гэта глядзелі, мелі Netflix, наколькі я ведаю... У Беларусі яго няма. Яго няма, яго складана сабе далучыць, каб глядзець. А чому ви тоді просто не агучили? Ви ж могли. Праблема ў тым, што калі б мы улезлі ў гэтую гонку з Говорунамі, мы б хутчэй за ўсё, магчыма, і хутчэй за іх гэта і зрабілі. Але гэта бы ударыла непасрэдна па Говоруну. І... Pie grow для ўсіх. Пірог расце для ўсіх. Я разумею, але мы не жадалі неяк сапсаваць і адносіны, і непасрэдна яны збіраліся выходзіць на рынок з Netflix. Навошта? Наадварот, лепш гэта будзе, паглядзім, як гэта атрымаецца, і калі гэта будзе экспірыенс добры, можна нават будзе нешта паспрабаваць. Окей, добра, дзякуй шчыра. Сколькі карыстаешся мовай? Недолго. Я користаюся моей родной мовой уже месяц. І як яно? Цудовно? Цудовно. Здоров'я полепшилось? Конечно. Добре. Обов'язково. Так, дякую. Так, розповідай. Почекай, зараз. Что? І не давять тебе на гек твої вузькі ноговиці. Мои ноговицы не... Так. Присобачивай. Ну во что тебе это Ну вет, так, а? нет, Чому это- твій нік? Педофил. Чому твій нік Рейнбоу? Потому что я... Здесь его- Веселка? Та я ще. В такой проекции. Просто оно Не, нужно так, я трансгендер, я в окуле это... Я вертолет. Гелікоптер. Геликоптер. Non-binary. Не ведаєш такого. Так, а Что? потом Non-binary. перебор. Ведаю. Вот такого, гляди, ты коли поставишь... Ти як на Маша написано, Гесса. оп, А потом Я? как раз... Так, не Я вмієш Rainbow полу. Fountain, зрозумела? Ну, это Ось такі у мене умеешь, я підписанти, думаю. агресивні. Остается, и так что- Пассивная агрессия. Не, не пассивные, Ты активные. хочешь, чтобы не сунули, Активные можно абьюзеры. закрутить, и тогда им не складно. Это все будет в моем блоге докладно. Активная агрессия будет тады, Коли коли... ти розпронешся, Не.
гэта ўжо Хаця... Не, з тобой можу про... Слухай, я не святар, каб размаўляць з тобой про распрананне. Ну, аб гэтым мы будзем размаўляць з Мікітам. Ой, слухай, з ім уже не цікава. З ім мы уже ведаем адзін аднаго доўгі час. Што з ім размаўляць про распрананне? Я ўсё бачыў, там уже нічога. Ён стары, кожны год усё дрэнней і дрэнней. Ну, маладзенькі, Ты уже бачыў апошні відэа яго гераінавы шык Не, на твары я не бачу. про школу, дзе ён делает? Альбо баланс белага Я нават твои апошнія 2 стрымы пропусціў, гэта ўвогуле гамон. У самае сэрца. Ой, добра. Каго ты побачыў? Як табе мова фэст? Давай. Егора твар. О, цудоўна. Хто гэта такі? Што за цудоўны хлапчук? Так это я не ведаю, гэта вялікі канал такі. Вось. Мне цікава. Лайно. Зайшоў Ну, да. лайно з Саніна. Так і ёсць. На кожнае відэа дызлайк націснуў. Ой, просто такі. Подпісаўся, такі. каб яму... Слухай, я заходжу в YouTube, глядзець, як адбываецца на Донбасе вайна. А тут я бачу нейкі там гэты свядаміт, тэрарыст свядомы, З Калгаса. з Калгаса, калгаснік, які на нармальнай мове не можа нічога сказаць. Ну кажыце, ну гэта, ну як гэта ўспрымаць? Ну гэта толькі дызлайк націснуць І і выйсці. страйк кінуць. Да, А яшчэ мы побачылі Семёнушку, які нічога не здымае. А ведаеш, чаму ён нічога не здымае? Я сёння даведаўся, што Семёнушка ходзіць у тую ж самую царкву, што і севярынец. І мне здаецца, яго там... у яго ёсць асобны святар, які яго слухае. Ты бачыш, колькі яму год? Яму 16. А ён ходзіў у царкву, яго абавязкова павінен быць святар, які яго слухае. Ну, конечно. У нашай вар'ятні можна ўсё. Я памацаў за руку Вінцука. Вячорку. Не буду больш ніколі яе мыць. Я і з Францішкам паразмаўляў. Засталась толькі дачка, і ўсё. Уся сям'я заходзіла. Абмацана. Абмацаны. Памацаў усіх вячорак. Беларуская адшыўка. Хто такі Егор Твар? Кавалак вайна з вачамі. Дежавю. У мяне не... У мяне у 7 класе быў канал по Майнкрафту. У меня было 30 А як подписантов. подписываться? Болей, чым у мяне. 38. Болей, чым у мяне. Все. Ну потым там гэта... А адчыніў для сябе... Мама прыйшла дадому Адчыніў для сябе и друкаванне і больш отключила не интернет. Вырашыў, што прыярытэты па-іншаму. Каб друкаваць цікавей, чым Майнкрафт. А калі яшчэ стрымы рабіць, можна і грошы атрымаць. Колькі табе дадаць? Рубль. Не ведаю, ну мне донатить, Копеек. ну слухай, мне донатить, мабуть, раз у месяц. Ага, то бок 1 рубль на месяц. Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Ну, як быццам, как бы, ведаеш, я забываюсь на донаты, я их узгадываю про них, только коли мне кажут, а где донаты? А дзе дадат? А где донаты? А куды донаты? Донат был. Так, Слухай, ты да, был гляди, ты донат. ведаешь, як робіш? Ты в Майнкрафте что-нибудь будуешь и за донаты? Так, буду, не за донаты. За Ён донаты. Нет, толькі буліць раіне. и за донаты тупо... Ты ведаешь, Будуешь что? я гляжу. пытаюсь высмоктать з гэтага контент. Як гэта быць булером? Что? Ну як гэта быць булером? Что ты адчуваеш? Калі булю Рейне, ну, мне падабаецца, што гэта малое лайно ведае свой месца. Я адчуваю себе душе за яго А лепш. як ты ставишься до правоў жанчын? Ну, ведаеш, тут уже не... Тут сэнс у тым, што жанчыны і феміністкі трэцяй хвалі, яны ўжо як Гітлер. Хто першы яго ўзгадае ў размове, тот і прайграў. Ну, аўтаматычна, таму... Ну, мне неяк усё... Ты проиграл. Нет, ты, таму што ты запытаў пра гэта. І таму мне неяк усё роўна на... Ну я не разбираюсь в гэтых хвалях. Я бы казаў, што... Але я лічу, што жанчыны не людзі, у іх няма права. Я бы казаў, што я протафемініст. Сижу. Я бы казаў, што я протафемініст, але... Ну, Ведаеце, я што- дазваляю себе жарты аб тым, што сярод сваіх сяброў, што типа ты жанчына, ідзі ражай баршчы.
ну, типа, і, типа, мабуть, тільки в гэты момент не дадзе мне быць сапраўдным проста феміністам. Ведаешь что? Что? Все женщины повинны ходить в церкву. и слухать Иметь мужчин. своего святора, который будет их Так, кликать до 18 так, год. обов'язково, супольна северинця. А потом им выбрают вот здесь волосы, как это ознака северинца, видишь? Ага. Неровно хейрлайн. Так, что, кого вы сегодня побачили на... Давай я с тебе. Кого ты сегодня побачил на ООП? Там 10 люстерка було, я собі побачив. Кого? Собі. І як подрукував? Я не буду отказывать. Такі. Дякую, мені ISO 800 є лепі тримав. Чому? Тому що. Тому що. Тому що волосатые долоньки? Оп. Что, где? Оп, меня нема, меня нема. Меня ж нема. Ти ж розумієш, що це об'єктив, каб ти був пригожий, а коли я апранув 10-18, ти не сховаєшся, але твару тебе ось таки буде. Так що ти не... Кстати, я на меня и так такие. Ты видишь, в школе я бульбу ем? Просто тут я с человеком не Я поговорю. ем только. Мы перешкоджаем людям. І насамрэч, вось гэтай беларускамоўнай, яны перашкаджаюць жыць нармальным людям. Да, Вось. які Ты ж размовляют веришь, на что, русском. ты ж веришь, что после этих слов тебе северянин в церковь выгонит? Северинец это кто? Это ху. Як ты? Ты что, не веришь, что такие северянин? Я ведаю. Тебе выгонят за позиции за какое слово. Больше не будут платить Польше. Тебе дадут... У нас Тебе, есть оппозиция. тебе дадут... Да, нафиг. Оппозиция это что? Ты обчим. У нас и нема. Ладно. Владимир Путин, Молодец. молодец. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Выдали. В нормальном сенсе. Нихуя. Это компромат. Так, окей, у вас контента больше не... Давай. Зараз квіз от мене, можна без його. Скільки разів тебе привозили? Куди? У ментуру. Ой, блин, слухай, тут коли перелічувати. Ну, принаймні разів 10 як мінімум докладно було. Чудовно. Скільки разів Іларіон Труса входить на набоженство? У тиждень. Що тиждень, що неділю хожу. Що тиждень? Да, але справа в тим, що у нас в церкві не кожну неділю. У нас у церкві ми відзначаємо да. У церкві ми відзначаємо тільки святи які православні, а коли не отримав, ну, коли у нас в церкві немає набоженства, немає служення, я хожу в костел червоний. Ті у Святого Рока. Чудовно. Так, ну яке тебе таке провокаційне питання то задати? Твой самый великий грех, який ти лишиш? Мой Самый великий грех. грех. Раз по раз буває проскопив в розмові лайн. І все? Ну, принаймні так. Ну, не, ну самый великий грех это то, что я займаюся професійною провокацією. Ну, не, ладно, я жартую, насамрэч. Не, ну, а який може бути грех? Грех это, у нас є якби грехи, є такі погрешні. Ну, самые долгие волосы на долонях. Ну, блин. Широка ще не веду. Ну, у меня ж шмат грехов, коли так по ширості. Але як докладно ведать, любой грех для Господа, ну, это особисто, я так думаю, что Бог ненавидит грех, але любить грешника. Любой грех для його это кепсько. Коли северинець прийде до влади, яке місце ти займеш у владі? Ну, нам все ніяке. Можливо, буду... Застанешся в опозиції? Ні, слухайте, справа в тим, що вельми цікаве питання, до речі, я був би не супроть бути яким-небудь там його прес-секретарем. Але гэта, ну, гэта я кажу, що при всеагульній згоді, не просто так назначено. Здимаємо.
Ку. Нефтепровод. Что будешь Она казать Лукашенко, коли побачишь его? Инфраструктуру, где будет транспортная система. Я не ведаю. Нас, продуктопровод. Запытаў бы Если чаго-небудзь наконт таго, адкуль яго Если летак за 100 мільёнаў даляраў. Нагружать дальше. Добре.